Расійська методологія знищення Білорусі. На сьогоднішній день питання об виживанні і відродженні білоруської нації є огульною темою, яка стоїть перед цілим поколінням. У 1994 году Україні, з 1994 года в Україні існує промосковський внутрішня окупація, яка у 2020 году привела до часткової страти політичного суверенітету Білорусі і створила повну енергетичну залежність від Росії. Тепер ми маємо фактично тоталітарний антибілоруський промосковський режим, який вже 5-й год проводить масові антинаціональні репресії у формі гібридного геноциду з використанням пенітенціарної системи. Десятки тисяч білорусів знаходяться за кратами, з їх більше за 1500 політв'язнів. Тепер у виніку часткового визволення з-за кратів залишилося більше 1100 білорусів у тюрмі. Судовая система парализована бесправием и подпорядкована политике режиму. Придуманные законы и терминология под махчимости проведения бесправных репрессий. Адвокатская деятельность обмежеванная. Адвокаты, что оборонять политично обвинуваченных людей, могут быть позбавлены лицензии або трапить за краты. КГБ і міліцейські структури отримали необмежованную владу над громадянами і повну безотказність за зловживання становищем і за любые дії. В обшуки і перетруси стали регулярною справою этих органів. Під час обшуку забирають знайдені гроші і коштовні речі, не даючи ніяких розписок. Гроші і речі не вертаються. При гэтым частку людей збивають, забирають у пастарунок, там так само збивають і після короткого суду кидають за крати, де здесь протягується. Прадпрымальнікаў і невялікі бізнесы, якія яшчэ крыху існуюць, рэгулярна наведваюць гэтыя кагбоўска-ментоўскія банды і робяць паборы, пакуль бізнес не падае, альбо пакуль прадпрымальніка за недастатковую аддачу не садзяць у турму, придумавши причину, якой у реальности не было. Это апошние звестки, это стало в апошние годы, и конкретно я размовлял с людьми из Беларуси, которые этому подвергались. Это правда. Белорусскую школу режим фактично знищив. Засталося каля 7% белорусских школ, які так само вже наполовину білоруські. Окупаційна русифікація набуває у школах пачварної форми. Кожен день починається з построювання дітей у шеренгу і примушення їх співати лукашистський гімн. При гэтым директор сидить у кабінеті і по відеомонітору, а в школі задействовані десятки відеокамер, назирає, хто співає, а хто не. До тих, хто не співав, альбо тільки ворушив губами і прикидувався, що співав, приміняються міри уздіяння. Директор, який не сочив за співанням гімну, тут же по доносу колег звільняють з праці. Тут важно, що по доносу колег. Доносительство стало массовой з'явою, як у 30-е годы. Шефами и наглядчиками в белорусских школах официально призначены милиционеры. У некоторых школах детей апранаюцца российское военное убранне для разных официальных мероприятий. Є школи, де дітей апранаюць у форму митників і рихтують до митної служби, мінаючи обов'язкові предмети навчання. Это все конкретная, неофициальная информация. Передаю со слов батьков из Беларуси. Белорусская история выкинута с подручников. Так само ликвидовано вывучение творов відомих белорусских письменников. Некоторые классики белорусской литературы 19 століття об'явлені екстремістами і заборонені. Читання, наприклад, Дуніна Марцінкевича, якого викинули з літератури, тягне кримінальний переслід і обвинувачування у екстремізмі.
Гэта выглядае як у Паўночнай Карэі, але тут ужо даўно не да гумару. Усё беларускае выкідаецца прадумана, метадычна і няспынна. Зарабілі спіс больш за 100 сучасных класічных беларускіх аўтараў, якія забароненыя для чытання і выкінутыя з публічных бібліятэк. Ліквідаваны саюз беларускіх пісьменнікаў «Беларускі літфонд», адабраны пісьменнікам «Дом пісьменнікаў», зачыненыя беларускія літаратурныя дзіцячыя часопісы, зачынены беларускія выдавецтвы, у тым ліку дзіцячай літаратуры. Уся беларуская фундаментальная навука і шмат якія гуманітарныя акадэмічныя інстытуты, напрыклад, мовазнаўства, практычна разгромлены. Ажыццяўляецца метадычны кадравы пагром універсітэтаў. Ліквідавана Гродзенская універсітэцкая гістарычная школа. Вучоныя гісторыкі выгнаныя за мяжу альбо загнаныя ў турму. Разгроблена дробнае прадпрымальніцтва. Забароненыя ўсе непрарэжымныя партыі. Знішчана дарэшты уся без разбору беларуская грамадзянская супольнасць. Больш 2,5 тысячаў арганізацый. І філатэлісты, і птушкі бацькаўшчыны, таварыства беларускай мовы і так далей. Мэта накіравана праз прадуманую сацыяльную і кадравую палітыку дабіваюць беларускую вёску, аснову беларускага этнасу. Знішчэнне вёскі пачалі яшчэ рускія бальшавікі у 20-30-х годах праз рабаванне сялян, праз развёрсткі. Потым раскулачванне, потым калектывізацыя. Потым у 1960-70-х годах ліквідацыя неперспектыўных вёсак. Затым ужо пры прамаскоўскім рэжыме Лукашэнкі як працяг машэраўшчыны стварэнне так званых аграгарадкоў. Знішчэнне вёскі – гэта бадай што самае страшнае побач з расстрэлам сялян у 30-х годах. Это самае страшнае, што рабілі і ўжо амаль што зрабілі рускія камуністы, машэраўцы і злачынцы лукашысцкага рэжыму. За часы русіфікатара Машэрава было запланавана знішчыць 74% беларускіх вёсак. Конкретно, у 1960-х годах у Беларусі было 34 тысячи вёсак. Машэраў планаваў знішчыць 25 тысяч і пакінуць толькі 9 тысяч. Такі быў план этноциду за советами. Это официальные известки, надрукованные в часописе строительства архитектуры Беларуси в 60-х годах. Это не слухи. Это официальная советская информация. Але каб гэты план ажыццявіць, у Советаў не хапіла на гэта вялікіх грошай. Затое пры гэтым жа Машэраве амаль цалкам было знішчана прыроднае палессе шляхам меліярацыі. Это привело до резкой измены локального климата в Беларуси. Я вам скажу, что климат вы сами отчуваете, у Беларуси уже других, кто памятает. Але, знищивши Полесье, Припять почала выходить и затоплять увесь ареал. Бо ранее вода як губка была у болоте. Что зробили в 80-х годах? Обваловали Припять. Это значит бульдозерами на протягу сотни километров с двух боков зарезали эту землю и робили валы, как Припять не разливалась, бо высушили болоты. А что значит обвалование? Это знищение всех помников археологии. Но я уже не кажу про природу. Это все машэравшчына. Гэта прывяло да рэзкай змены клімату ў Беларусі. Таксама, а тут ужо увогуле без патрэбы былі выпрастаны і гэтым знішчаны бальшыня малых рэчак у Беларусі. Это вы з'яўляецеся сведкамі, што адбылося. Потым лукашысты пачалі знішчаць прысады і старыя дрэвы па гарадах, мястэчках, па дарогах і па ўсёй Беларусі. Заўважце, у сістэме вынішчэння народа такое дзеянне называецца псаваннем вобразу краю. І гэта нацыянальнае злачынства, уведзенае ў заканадаўства некаторых краін. Прыйдзецца увесці нам. Заканчваючы гэтае паведамленне, адзначу, чым жахлівае ёсць для беларускага этнасу знішчэнне вёскі. Страшнае яно тым,
што знішчанае не аднаўляецца. І ў сістэме русіфікацыі беларускай мова губляе натуральныя этнічныя карэнні. Хачу аднак супакоіць, гэта яшчэ не катастрофа, але моцны удар па нацыі і культуры, для нанясення якога, між іншым, хапіла аднаго косноязычного малаадукаванага здрэльніка. Это іронія. Вось якім, як казалі марксісцкія мудрацы, вось якая роль лічнасці в історыі. І такая роля яшчэ не закончана. Гаворачы, што гэта не катастрофа, зазначу, што мова можа адраджацца таксама з тэксту і з літаратуры. Тое, што цяпер таксама нішчаць у Беларусі маскавіты праз свайго узурпатара. Важнасць моўнага пытання для беларускай нацыі ў тым, што па вялікаму кошту беларуская мова і ёсць беларуская нацыя. Няма беларускай мовы і беларуская нацыя перастае існаваць. Бо сітуацыя тут выключная. Побач Расія, смертельны вораг беларускай нацыі і беларускай мовы. Пры страце беларускай мовы, існуючы побач з імперскай Расіяй, гэта будзе азначаць толькі русіфікацыю. І тады ніякая нацыянальная свядомасць на рускім языке ўжо не ўзнікне, бо няма ніякай іншай агульнай аб'яднаўчай нацыянальнай апоры, акрамя мовы. У ірландцаў ці харватаў, напрыклад, такой нацыянальнай апорай ёсць рэлігія. У габрэяў гэта рэлігія, злучаная з гісторыяй і з этнагенезам. У армян гэта таксама рэлігія і гэтак далей. У Беларусі цяпер такога няма. Беларускія адраджэнцы і яйцы нацыі, Багушевіч, напрыклад, выдатна разумелі сітуацыю, у якой адраджалася Беларусь, ведалі ролю беларускай мовы, якая была ў тых умовах з месцам нацыянальнага адраджэння. Ва ўсіх 6 абласцях Беларусі існуюць цяпер прафесійныя маскоўскія даносчыкі, в асноўным даносчыцы. Парадыгма даносаў, якіх пабудаваныя на адным правіле. Заўважаць, дзе ёсць надпісы па-беларуску, дзе існуюць беларускія помнікі і дзе афіцыйна вучыць беларуская мова. І шляхам даносаў ва ўладу паведамляць у двукосці просьбу грамадскасці аб неабходнасці зліквідаваць беларускі надпіс, эпітафію ці спеўны гурт, што спявае па-беларуску. Улада аб гэтым ужо папярэджана і чакае такіх лістоў ад грамадскасці, каб ліквідаваць беларушчыну і не засведчыць сваю ініцыятыву. Фактаў гібриднага геноциду беларусаў шмат, але каб лепш убачыць сістэму расійскага вынішчэння, звернемся да гісторыі. Пасля ўпаду Вялікай Мангольскай імперіі і выхаду Масквы з-пад Орды у канцы 15 стагоддзя, агрэсія Масквы ператварылася ў дзяржаўную ідэалогію знішчэння Вялікага княства Літоўскага. Найбольш выразна праявілася ў частках званого потопу вайны Масковіі супроць Літвы ў 1634-67 годах. Гэтую вайну маскоўцы доўга рыхтавалі. Стаяла задача знішчыць усё Вялікае княства, спаліць гарады і забіць усё насельніцтва. Так. Большасць гарадоў сапраўды разбурылі і забілі большую палову насельніцтва Беларусі. Ва ўсіх усходніх ваяводствах, Магілёўшчына, Віцебшчына, знішчана каля 70% людзей. Вайна скончылася паразай маскоўцаў, але разбурэнні былі такія вялікія, што Вялікае княства ўжо практычна не паднялося. Наглядным чынам, дарэчы, гэта адлюстравала наша зямля. Калі робіш археалагічныя раскопкі беларускіх гарадоў, а я іх рабіў, то да сярэдзіны 17 стагоддзя ідзе культурны пласт,
насычаны разнастайнымі знаходкамі, сведчаннямі высокай інтэнсіўнай матэрыяльнай культуры Беларусі. Потым ідзе праслойка пажарышча і вышэй у 18 стагоддзі пачынаецца амаль пусты пласт зямлі з рэдкімі прымітыўнымі знаходкамі. Зямля адлюстравала культурную катастрофу. Парадыгма знішчэння Беларусі ідэалагічна аформленая у 17 стагоддзі пры расійскім цары Алексею Михайловичу Цішайшым рэалізоўвалася маскоўцамі рознымі спосабамі ўвесь час і выконваецца па сённяшні дзень пры таталітарнай прамаскоўскай уладзе лукашызму. Этап метадычнага дабівання культуры і народа пад акупацыяй пачаўся пасля падзелу Вялікага княства і Рэчы Паспалітай паміж немцамі і маскоўцамі. У гэты час, 18 стагоддзе, расійская даспотыя перажыла вялікую нямецкую мадэрнізацыю. Дзякуючы нямецка-рускай імператрыцы Ангальцербст-Дорнбург Кацярыны II, творцы сістэмнага, фізічнага і культурнага геноциду беларускага народу, заснавальніцы шавіністычнай канцэпцыі заходнерусізму. Адразу, ўжо ў 1772 годзе, ў час першага падзелу, Кацярына Дорнбург выдае ўказ, каб усе афіцыйныя паперы і стасункі Беларусі вяліся толькі на расійскай мове, адпаведнай царкве. Вынішчэнне Беларусі пры Кацярыне вялося пастаянна і паступова, крок за крокам. Спачатку забаранілі слова «Літва» і прапанавалі Беларусь. Потым, ужо ў 1840 годзе пры Мікалаю I забаранілі назву Беларусь. Усё, што было напісана па-беларуску, знішчалі. Архівы, бібліятэкі часткова вывозілі ў Расію, але агулам спальвалі. Беларуская мова і высокая беларуская культура выклікала ў маскоўцаў унутраны комплекс непаўнавартаснасці і даводзіла іх да шаленства. Прывяду як прыклад словы з выступу расійскага кіраўніка Менскай епархіі урадавага сіноду расійскай імперіі пры Кацярыне II. Ён пагражаў беларускім праваслаўным святарам у Слуцку карай за выкарыстанне беларускай мовы. Цитата: «Я вас искореню, уничтожу, чтоб языка не было вашего проклятого литовского и вас самих. Я вас ссылки присылаю или в солдаты подаю и своих из-за кордона понавожу». Вот цитата одного Тимрашала, она выявляет всю политику. Вот всю политику за 200 годов. У 1773 годзе быў скасаваны ордэн езуітаў. У 1832 годзе зачынілі Віленскі універсітэт. У 1795 скасавалі ўсе уніяцкія епархіі, акрамя Полацкай. Быў скасаваны базылянскі ордэн, на той час крыніца духоўнай беларушчыны. У 1830-31 зачынілі ўсе базылянскія кляштары. У 1839 годзе забаронена скасавана уніяцкая царква. Нагадаю, што на той час 80% беларускага насельніцтва былі уніятамі. Паўсюдна у дварах цэркваў спальвалі уніяцкія абразы, скульптуры і кнігі. Па звестках Адама Мальціса вядома каля 5000 беларускіх друкаў і кніг таго часу, ад якіх засталіся толькі назвы. Усё было спалена. Ужо ў канцы 18 стагоддзя ў Расіі была створана спецыяльная каменная камісія па перабудове беларускіх гарадоў і храмаў пад расійскі ранжыр. Расейцы разумелі, што архітэктура беларускай готыкі і барока, ратушы і замкі сведчаць пра краіну Еўропы, а не пра адсталую Расію. Таму пастанавілі гэтую культуру знішчыць, каб наблізіць Беларусь да расійскага ўзроўню. Вучоны краязнаўца, даследчык, генерал Бескарнёвіч, дарэчы, беларус па паходжанню, прыводзіць факты, што толькі ва ўсходняй частцы Беларусі было перароблена пад рускі выгляд 2000 беларускіх цэркваў. 2000 беларускіх цэркваў. Такую ж самую лічбу ў сваіх працах азначае вядомы расійскі вучоны Пампей Батюшкаў.
які пасля задушэння паўстання Каліноўскага узначаліваў царкова-будаўнічы камітэт па перабудове архітэктуры паўночна-заходняго краю пад расійскі выгляд. Варварства, якое цяжка укладваецца ў галаве. Шмат дзе былі знішчаныя альбо перабудаваныя ў пажарную каланчу ратушы ў беларускіх гарадах, у тым ліку Менску. Расійская палітыка у дэмаграфіі заключалася ў прывозе расійскіх чыноўнікаў і папоў з Расіі ў Беларусь і раздачы землі ў беларускіх землеўласнікаў для рускіх памешчыкаў. У краіне была забаронена адчыняць вышэйшыя навучальныя ўстановы, спрыяць развіццю мануфактуры і развіццю прамысловасці. У Беларусі пачалі масава будаваць бровары. Спойванне беларускага насельніцтва стала палітыкай. Гарэлку развозілі па вёсках, раздавалі задарма і прымушалі піць. Да прыходу расейцаў у Беларусі не было п'янства. Масава п'янства не было. І потым, і вядома ж, найвялікшую ролю ў знішчэнні Беларусі адыгрывала руская школа, дзе з беларускага дзіцяці імкнуліся выбіць усё свойскае, культурнае і беларускае. Страшэнны удар быў нанесены падробнай беларускай шляхце, якую масава запісывалі ў сялянства. Гэта дэстабілізавала беларускае грамадства. Такім чынам мы бачым, што пачынаючы ад захопу Вялікага княства Літоўскага ў канцы 18 стагоддзя палітыка Расіі супраць беларускага народа характарызавалася вырабленым сацыяльным, дэмаграфічным і культурным генацыдам. Гэтая палітыка існавала ўвесь час і працягваецца сёння. Усведамляючы і ведаючы пра знішчэнні, якія адбыліся за апошнія 200 гадоў пад Расіяй, здзіўляешся, як гэта беларускі народ яшчэ застаўся жывы. І як гэта ў беларускай культуры нешта яшчэ засталося. І сапраўды, чаму беларускі народ яшчэ застаўся жывы і некалькі разоў адраджаў сваю дзяржаву і культуру? Як ён увогуле выжыў, калі ўжо ў 19 стагоддзі страціў амаль усё: дзяржаву, свабоду, народны набілітэт, это значыць эліту вышэйшай класы, інтэлігенцыю, рэлігію, адукацыю, дзяржаўнае пісьмовае ўжыванне мовы, нават назву сваю згубіў і не ведаў, хто ён ёсць. Тутэйш. І тым не менш, Беларусь зноў жыве. І зноў па-ранейшаму яе нішчаць расійскія варвары. Схема простая, якую адзначылі адраджэнцы пачатку 20 стагоддзя. Беларуская нацыя абавязана сваёй жывучасцю сацыяльным нізам грамадства. Найперш сялянству, кансерватызму сялянскага жыцця. Там, перш за ўсё, зберагалі мову і народную культуру. Але адраджэнне нацыі пайшло якраз ад дзейнасці адукаваных людзей, ад ацалелых асяродкаў шляхты, якая мела магчымасць абаперціся на сялян і звязвала за светай сялянства надзеі нацыянальнага адраджэння. Шляхецкі супраціў акупацыі быў увесь час. І ён быў рацыянальна ўсвядомлены, але практычна ніколі не меў шырокай падтрымкі сялянскага народа. Прычыны зразумелыя. З прычыны татальнага і асаблівага для беларусаў рэпрэсіўнага гнёту расійскай дэспотыі не адбылося масавага нацыянальнага асветніцтва і неабходнага для грамадства пераўтварэння. Сялянскія пратэсты у выніку часам насілі наіўны характар. Вядома, апісаны факт беларускага народнага супраціву расійскаму знішчэнню гуніі і гвалтоўнаму пераводу ў праваслаўе. Людзі з вёскі выйшлі насустрач карнаму расійскаму атраду і, каб не дапусціць яго да царквы, ляглі ўпоперак дарогі, разумеючы, што коні па людзях не пойдуць. Аднак маскалі, як ехалі на конях, гэтак па людзях і пагарцавалі.
Неразумение ментальности российских варваров сведчыць, што сяляне ўвогуле не надта ведалі, што робіцца ў краіне і як себе паводзіць з ворагамі народу. Аналагічную ситуацию мы бачили у 2020 годзе, у час протестов, калі дзіўныя асобы дарылі кветкі і абымалі амонаўскіх бандытаў. Калі гэта, хутчэй за ўсё, не прыдумка расійскіх спецслужбаў, то гэта ёсць сведчанне поўнага неразумення падзей і таго, што робіцца ў краіне. Доказ нізкай нацыянальнай свядомасці і, хутчэй за ўсё, яе адсутнасці. Гэта засталося ў значнай ступені па сённяшні дзень. Вы з'яўляецеся сведкамі. У 19 стагоддзі кожнае паўстанне шляхты падымала дух, але паражэнне выклікала яшчэ мацнейшы пагром культуры, высялянне людзей і рэпрэсій. Працяг народного існавання забяспечваў традыцыйны кансерватызм беларускага сялянства. І потым асветніцкая праца нешматлікай нацыянальнай інтэлігенцыі ў беларускіх гарадах. Калабарацыя з царскімі ўладамі і чыноўнікамі ў беларускіх інтарэсах была практычна немагчымай, бо разглядалася маскоўцамі як антырасійская дзейнасць. Гісторыя пад акупацыяй паказала, што для развіцця становішча свабоды неабходна дамагчыся хаця б элементарнай лібералізацыі грамадства, каб з'явілася магчымасць нацыянальнага друку і нацыянальных арганізацый. Але беларусаў у Расіі не прызнавалі. Дзейнічаў закон, выдуманы яшчэ сумнавядомай царств Дорнбург Кацярынай II, што не існуе такога народа, як беларусы, і мовы такой няма, і краіны такой няма. Маўляў, гэта ўсё Расія і расейцы. Магчымасці з'явіліся толькі ў пачатку 20-го стагоддзя у сувязі з крызісам і аслабленнем расійскай імперіі. І вось тут беларуская нацыянальная сутнасць выйшла з кансервацыйнага існавання на шлях ідэйнага, культурнага і палітычнага змагання за беларускія інтарэсы. З'явіўся беларускі друк, тэатр, палітычныя партыі і культурна-асветніцкія арганізацыі. Пайшоў працэс нацыянальнага адраджэння. Падсумоўваючы наш пабежны агляд, трэба сказаць, што сістэма расійскага вынішчэння Беларусі і нацыянальнага генацыду значна лепш асэнсавана, чым рэальнасць беларускага выжывання і супраціву. Кансерватыўны сацыяльны элемент самазахавання народу вельмі важны пры адсутнасці ўсіх магчымасцяў свабоды і калектыўнай ініцыятывы. Цяпер нацыя перажывае падобную сітуацыю. Тое, што пра гэта гаварыў спадар Вусаў. Тым часам нацыянальнае адраджэнне магчымае толькі як калектыўнае дзеянне, якое прыводзіць да стварэння дзейнасці грамадскіх інстытутаў. На сённяшні дзень з'яўленне вызвольных, непадкантрольных акупацыйнаму рэжыму арганізацыяў практычна выключаецца. Важным элементам з'яўляецца кансервацыя народнага існавання. Другім элементам кансерватыўнай актыўнасці можа быць нелегальная, асветніцкая і любая іншая ініцыятыва, пабудаваная па прынцыпу кантактнага бесканечнага ланцуга, дзе пазнавальны кантакт маюць толькі два чалавекі. Это было выпраўлена ў 60-х годах, я не раз пра гэта казаў. Трэцім элементам і таксама карысным можа быць калабарацыянізм з акупацыйным рэжымам на шляху дазволеных у двукосці дазволеных рэжымаў культурных магчымасцяў. Такі падыход выкарыстоўваўся за часы акупацыі СССР. У Беларусі з прычыны нацыянальнай ідэйнай неразвітасці грамадзянаў вельмі слаба, але у краінах Прыбалтыкі і Каўказу даволі эфектыўна. Калабаруючы з камуністамі, у Прыбалтыцы захавалі, стварылі сваю нацыянальную школу, сваю культуру, аднаўлялі нават свае замкі. В Беларусі было ўсё наадварот. У сітуацыі генацыду, рэпрэсіяў і акупацыі
значную роль повинна адыгрываць беларуская эміграцыя. На жаль, новая эміграцыя, што уцякла ад лукашызму, у нацыянальным сэнсе слабая. У яе асяроддзе шмат людзей, далёкіх ад нацыянальнага змагання і нават ад нацыянальнага думання. Шмат тых, што пад уплывам прарасійскай рыторыкі. Таму важна пазбегнуць змяшання несумяшчэння і вызначыць баланс перавагі нацыянальнай пазіцыі. Для беларускай інтэлігенцыі важна арганізаваць падтрымку змагарнай Украіне. Тут агульная справа. Неабходна падтрымліваць полк Каліноўскага і беларускае ваеннае фармаванне, якія змагаюцца з рускім агрэсарам на Украіне. Таксама неабходна ствараць і развіваць культурна-асветніцкія інфармацыйныя арганізацыі. Наступны аспект – стварэнне арганізацыяў выхаваўчай апекі над беларускімі дзецьмі. Школьнае беларускае навучанне. Калі гэтага не будзе, ніякай перспектывы ў міграцыі не будзе. Вопыт дастатковы не толькі ў нас. Важна, каб былі беларускія палітычныя арганізацыі, якія трымалі сувязь з палітыкай краіны знаходжання і з палітычнай Амерыкай. Цяжка для выканання, але неабходная задача – стварэнне мілітарнай падрыхтоўкі для беларусаў. У ідэале стварэнне беларускіх вайсковых адзінак у арміях іншых краін, дзе жыве беларуская эміграцыя. А что это за прибор? Что там, я не зрозумел. Не став развивать думки. Для беларускай эміграцыі вельмі важна ёсць апора на Амерыку. По-моему, он пачуў, што трэба Амерыку падтрымліваць, убіваць супраць Амерыкі. Для беларускай эміграцыі вельмі важна ёсць апора на Амерыку. Пакуль што Злучаныя Штаты адзіная краіна, якая можа дапамагчы Беларусі. І мы гэта ўжо бачым. Менавіта з Амерыкай трэба падтрымліваць сувязі. Усе арганізацыі, усе актыўныя беларусы павінны быць падрыхтаваныя ў адпаведны час вярнуцца ў Беларусь. Мы павінны памятаць, што для нацыянальнага руху, які змагаецца, вельмі важна, каб былі веды, каб была тэхнічная магчымасць і каб быў дух. Вот это галоўнае. Так вот, тое, пра што мы гаворым, і супраць чаго змагаемся, самае галоўнае, каб выхоўваўся наш дух змагання. Бо калі не будзе духу змагання, нічога не дапаможа. Ніякія веды, ніякія тэхнічныя магчымасці, ніякія грошы і ніякія гранты. Толькі дух нацыянальны беларускі дапаможа нам перамагчы. Усе ідэалам, сімвалам і зместам беларускага нацыянальнага адраджэння павінна як некалі стаць само слова адраджэння. Яно павінна гучаць шыбалетам для беларусаў. Без нацыянальнага адраджэння нацыі немагчыма ні дэмакратыя, ні свабода. Слава Айчыне!